Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Палітычнае жыццё Беларусі апошнімі днямі віруе. 29 жніўня ў Беларусь прыязджаў дарацца прэзідэнта США па нацыянальнай бяспецы спадар Болтан, а адначасова ваўсю набірае хаду выбарчая кампанія. Парламенцкія выбары ўжо, як кажуць, на носе. Пра ўсе гэтыя і палітычныя, і знешнепалітычныя пытанні мы сёння пагаворым з маім госцем у студыі. А гэта дэпутат, старшыня пастаяннай камісіі па міжнародных справах Палаты прадстаўнікоў, спадар Валерый Варанецкі. Добрый дзень, спадар Валерый. Добрый дзень, Зміцер. Ну, я ад пачатку, безумоўна, вас хацеў запрасіць на такую выбарчую тэматыку пагаварыць, але не магу не скарыстацца тым, што вы ўсё ж такі старшыня камісіі па міжнародных справах. Ну, это не беручы да ўвагі нават тое, што вы дыпламат, а дыпламатаў, як і спецслужбы... Шмат не бывае. Да, шмат не бывае, і былых таксама не бывае. Таму ўсё ж такі, на ваш погляд, вот што мы маем па выніку візіта Джона Болтона, дарацы прэзідэнта США па нацыянальнай бяспецы? З аднаго боку, нам кажуць, прайшлі перамовы па двухбаковым супрацоўніцтве, па рэгіянальнай бяспецы пагаварылі. З іншага боку, кіраўнік Беларусі кажа, гістарычная сустрэча. Кіраўнік Міністэрства замежных спраў кажа, ну, галоўнае, што пачалі гаварыць, і гэта ўжо важна. А ваша ацэнка ўсё ж такі, у чым важнасць, гістарычнасць гэтага візіту? Ці ўсё ж такі гэтыя такія вось эпітэты перабольшаныя? Ну, я пагадзіўся з тым, што ўсё ж такі візіт дарацы па нацыянальнай бяспецы прэзідэнта США мае важное значение. Важное значение для развіцця двухбаковых адносін, перш за ўсё. І будзем спадзявацца, што гэтыя адносіны будуць паступова паляпшацца, набіраць сілу, умацоўвацца, будзе развівацца і гандлёва-эканамічнае супрацоўніцтва, і палітычнае, і гуманітарнае. Ну, вы ведаеце, для нас, перш за ўсё, заўсёды вельмі важна, конечно, это гандлёва-эканамічныя стасункі. Ну, але я хацеў бы заўважыць, што, на мой погляд, ўсё ж такі гэты візіт сведчыць аб павелічэнні ролі і ўплыву Беларусі ў рэгіёне. Тое, аб чым я казаў, тым ліку і на перадаче тут, у гэтай студыі, з вами яшчэ раней, што ўплыў і роль Беларусі ў нашым рэгіёне будзе павялічвацца. Ну, гэта зусім аб'ектыўна, так, і мы сёння бачым. Некаму, можа, это не вельмі спадабаецца, але Беларусь на самой справе з'яўляецца сёння донарам стабільнасці і бяспекі ў рэгіёне. І сёння мы іграем вельмі важную ролю ў стабілізацыі сітуацыі вакол Украіны. Так? Сёння мы іграем важную ролю в паляпшэнні адносін паміж Расіяй і еўрапейскім звязам. Ну, во всякім разе, мы вельмі ў гэтым зацікаўлены. Мы аб'ектыўна ў гэтым зацікаўлены, таму што калі, ну, паглядзім у гісторыю, так? Калі паміж нашымі суседзямі, я маю перш за ўсё на ўсходзе і захадзе, узнікалі нейкія спрэчкі, непаразуменні і праблемы, а не дай бог войны, а іх было немало, то перш за ўсё, конечно, цярпеў наш народ, так? І ён вельмі пацярпеў Першую мировую войну, тому што на самой справе все падзеі адбываліся в асноўным на беларускай тэрыторыі, так? І больш за 2 мільёна нашых з вами суайчыннікаў павінна было з'ехаць, так, з нашай краіны, кінуць свае дамы, кінуць всю сваю гаспадарку. Ну, это трагедыя для людзей. Я ўжо не кажу про тое, сколько згублена жыццяў. І
не так шмат людей назад і вярнуліся, так, яны засталіся там недзе па-за Уралам, у Сібіры, наших з вами землякоў, і яны, і сёння некаторыя об этом добра помняць і прыязджаюць, і хацелі б порой вярнуцца, а ўжо жыццё ідзе ўжо у других умовах, так? Але я просто до таго, што, ну, можна, я припомніў там Першую мировую, але ну, мы шмат гаварылі і ведаем, што было у другую і так далей. А вспомнім войны са шведамі, так, паміж Расіяй, Швецыяй ці Францыяй. Що это, ну, перш за ўсё цярпеў наш народ. І таму мы на самой справе, это адзін з наших нацыянальных інтарэсаў, хто б што б не казаў, состоїть у тым, каб паміж Расіяй і Захадам былі некія такія, ну, добрыя, роўныя стасункі. Ну, каб быў нейкі давер, каб было паразуменне, так? А мы аб'ектыўна на гэта працуем сваёй палітыкай, сваёй дружалюбнай палітыкай, таму што мы маем добрыя адносіны з Расіяй, так? І мы ўсе гэтыя гады працавалі на гэтым напрамку, так? І я ўпэўнены, што гэтыя адносіны павінны быць добрымі. Мы пачалі выбудоўваць такія добрыя стасункі з еўрапейскім звязам, і таксама тут ёсць прагрэс, і дай Бог, каб ён развіваўся. У нас добрыя адносіны з Украінай, з нашымі балтыйскімі суседзямі. Вот я толькі быў у Осло, в Норвегии, где принимал удел у парламентской конференции Балтийского моря, и повинен сказать, что там вельми добра наша белорусская делегация была успринята, и вельми добрые размовы шли, и там бачно, что и они хотели помацаваць стасунки и адносіны з намі. Таму вось візіт Болтона, ён якраз сведчыць аб тым, што вот нашы гэтыя усілі, так, якія ўвесь час праводзіліся на знешняй арэне, на знешнепалітычным кірунку, так, яны пачалі даваць плён, так, яны сталі заўважанымі, і ў тым ліку адным із галоўных мировых гульцоў палітычных, так, і ці геапалітычных, я маю на ўвазе Злучаныя Штаты Амерыкі. І вось гэты прыезд Болтона, ён адлюстроўвае павышэнне уплыву і аўтарытэту Беларусі ў нашым рэгіёне. З другого боку, я хацеў бы сказаць аб тым, што гэта сведчыць і пра ўмацаванне суверэнітэту і незалежнасці Беларусі. Таму, каб гэта было наадварот, то, ну, няма чого тады ехаць, так? А можа быць, таму што ёсць пагроза гэтаму суверэнітэту, які вельмі важнай, как бы, лічыцца для ЗША, беларускі суверэнітэт. Можа, таму ён і прыехаў, таму што казалі пра тое, што, можа быць, іх цікавіць, наколькі глыбока мы там збіраемся інтэгравацца з Расіяй. Вы знаете, ну, может быть и так, але справа в тым, что об гэтым ни один бок не казаў, так, и американскі бок, и маю на ўвазе Джона Болтона, об гэтым, наколькі я ведаю, не упоминал, так. Ну, справа в тым, что я б не хотел бы разглядать эти стасунки наши, так, вот с такую призму. Чему? Потому что ось, я упевнений, что в интересах России, так, объективных национальных интересах, каб вакол России была стабильность, каб вакол России было развіццё, каб з гэтых тэрыторый не сыходзіла ніякіх пагроз России, так? І каб з гэтымі краінамі былі добрыя адносіны. І ў гэтым сэнсе гэта вырашаецца праз дыялог, праз супрацоўніцтва, праз ўзаемапаразуменне, праз павышэнне даверу, так? Калі нехта думае, што гэтыя задачы можна вырашыць інакшым чынам, так, праз нейкую экспансію,
Гісторыя паказвае, што гэта часовая можа быць нейкая перавага, часовае вырашэнне праблемы, але в стратэгічнай перспектыве гэта ніколі не з'яўляецца такім надзейным інструментам. Так? І зноў жа гісторыя гэта паказвае. Таму я лічу, што мы павінны і улічваць, што суверэнітэт наш і незалежнасць за годы незалежнасці умацоўваецца. Гэта заўважана. Наш народ сёння, калі мы рэальна паглядзім на тое, як фарміруецца, напрыклад, наша знешняя палітыка, аб тым, што мы кажам, то паглядзіце, мы на самой справе гэта робім самі, зыходзячы са сваіх нацыянальных інтарэсаў. Мы улічваем інтарэсы нашых суседзей, абавязкова. Мы улічваем інтарэсы Расіі, так? Ніхто не будзе тут вагацца і спорыць. Але справа ў тым, што мы зыходзім са сваіх нацыянальных інтарэсаў. Мы таксама улічваем інтарэсы Еўрапейскага звяза. І з нашага боку, так, для Еўрапейскага звяза ніякіх пагроз таксама няма. Так? Мы улічваем інтарэсы наших других суседзей. Это важна. І гэта шлях, так, па якому трэба ісці. І калі мы будзем паважаць адзін аднаго і ўлічваць інтарэсы адзін аднаго і сабраваць, калі нехта не хоча сабраваць, то хаця б быць добрымі партнёрамі, то гэта прывядзе да добрага выніку. Так і ў жыцці паміж суседзямі. Так? Можна сварыцца, можна некага нечым падазраваць, а можна ўсё ж такі правадзіць такую канструктыўную, дружалюбную палітыку. А можна праводзіць палітыку, якую называюць зараз некаторыя эксперты прымус да інтэграцыі. Вот ён ёсць гэтай прымусу, як вы лічыце? Слухайце, просто это такие объективные речи, так? Тому что вось была интеграция, например, в Европейском Звязе, так? Инициаторами, перш за все, конечно, были Франция и Германия, так? Но Германия после войны имела слабые позиции, так? Франция намного лепшая. Был там примус ці не, так? Але справа в тым, што два бакі разумелі, што трэба уже остановіць, прыпыніць гэтыя все сваркі, войны, так? І трэба выстраивать, выбудовывать такие адносіны, при которых бы не было бы причин для вот гэтых войн, так? Там конкретно про, можем сказать, угольный бассейн и так далее. Я до того, что в умовах глобализации и в умовах росту экономічнай взаимозалежности и интернационализации экономічного жыцця, конечно, есть краіны, которые больш моцныя ў эканамічных адносінах, ёсць больш слабыя. І больш моцныя, конечно, яны будуць мець лепшыя умовы, так, і лепшыя магчымасці. Гэта ўсё ёсць. Але на самой справе разумная палітыка состоіць у тым, каб нікога ні да чога не прымушаць. Самая разумная палітыка состоіць у тым, каб захоўваць давер паміж краінамі, паміж народамі, сяброўства. Это прынясе намного лепшы вынік. І ў гэтым сэнсе я хочу сказаць, што нам таксама трэба это разумець. Не только в палітычным ці гуманітарным сэнсе, але нам надо і глядзець на эканамічную палітыку з нейкай асцярожнасцю, у тым сэнсе, што ў жыцці усюду ёсць канкурэнцыя, так? І, конечно, калі мы інтэгрыруемся, так, з нейкай большай, больш моцнай эканомікай, мы павінны думаць, а як будзе наша эканоміка? Яна выжыве, як нацыянальная эканоміка? Маю на увазе, потому что это я вельмі прошу важны прабачэння, падмурак. спадар Валерый, мы павінны перарвацца на кароткі выпуск навінаў. У нас у гасцях дэпутат Валерый Варанецкі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Праз хвіліну вернемся. Еўрарадыё. Навіны – наша справа.
Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. У грудні міліцыя шукае ўдзельнікаў шэсця прыхільнікаў Макса Каржа 25 жніўня. Каля 20 хлопцаў тады прайшлі па савецкай вуліцы, дэманструючы такім чынам сваю прыхільнасць да творчасці Макса Каржа і заклікаючы яго прыехаць з канцэртам. Шэсце, пра якое паведамілі многія СМІ, прызналі несанкцыянаваныя акцыі, і цяпер міліцыя шукае арганізатараў і ўдзельнікаў. Што праўда, адміністрацыйных пратаколаў яшчэ не складалі. Абмен вязнямі паміж Расіяй і Украінай, пра які паведамілі сёння ўначы ў Кіеве, зацягваецца. Пра гэта паведаміла афіцыйная прадстаўніца Службы бяспекі Украіны Алена Гітлянская. Нагадваю, што назіральнікі даўно гавораць, што ёсць вялікі абмен паміж Кіевам і Масквой, і ён, маўляў, ужо быў зацверджаны. Паведамляецца, аднак, што Олег Сянцоў усё яшчэ ў бутырскай турме ў Маскве. Сярод тых, каго пагадзіўся перадаць Кіеў, 12 расіянаў. Гэта людзі, якія бралі ўдзел у канфлікце ў Донбасе альбо вінавацяцца Украінай у дзяржаўнай здрадзе. Ад 1 студзеня ў нашай краіне вырасце мінімальны заробак. Павелічэнне складзе 45 рублёў. Было 330, стане 375 рублёў. У мінскім метро выпрабоўваюць новы цягнік. Ён выраблены кампаніяй «Штадлер» у Фаніполі і быў паказаны ўвесну. Ягоныя колеры сіні, белы, чырвоны. Цяпер цягнік курсіруе ў метро без пасажыраў. На лінію ён выйдзе восенню. Агулам у гэтым годзе мінскае метро атрымае 6 такіх цягнікоў. Бюджэт на ахову здароўя ў Беларусі павялічыцца амаль на траціну, на 27%. Пра гэта ў праграме «Маркаў». Нічога асабістага распавёў цяперашні міністр аховы здароўя Уладзімір Каранік. Еврорадио.FM. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з дэпутатам Палаты прадстаўнікоў Валерыем Варанецкім мы абмяркоўваем, падводзім вынікі, так бы мовіць, візіту Джона Болтона ў Беларусь, і зараз у другой частцы прагаворым яшчэ і пра будучую парламенцкую кампанію. Спадар Валер, давайте вот на заканчэнне тэмы менавіта візіту Джона Болтона. Было, Александр Лукашенко прапанаваў праз Болтона ЗША пачаць гісторыю ўзаемаадносін з чыстага аркушу. А наколькі гэта магчыма, на ваш погляд? Таму што ёсць пакт аб дэмакратыі, прыняты кангрэсам, ёсць пэўныя яшчэ да гэтага часу санкцыі з боку ЗША ў дачыненні да беларускіх там прадпрыемстваў. Чысты ліст. Вот ёсць пытанні па правах чалавека у Беларусі, у ЗША. І вот ці можна пачаць у такіх умовах з чыстага аркушу? Ну, я думаю, что президент меў на увазе все ж таки развіццё адносін, перш за ўсё, так? Ну, з улікам таго, каб все ж таки нейкія праблемы, якія былі і ёсць паміж нашымі краінамі, каб яны не цягнулі як бы назад, так? Ён, у маім разуменні, ён меў на ўвазе, што трэба гэтыя праблемы таксама вырашаць, так? І мы не адказваемся іх абмяркоўваць, так? І на любым узроўні. Але давайте все ж таки будем идти вперед. Я лечу так, потому что, ну, каждый разумеет, так, что история адносін есть история адносін, а от этого никуда не сойдешь, так. И, конечно, нам придется все гэтыя проблемы и тым ліку, якія вы тут назвали, вырашаць. И я вельмі спадзяюся, что это магчыма, потому что, поглядзіце, все ж таки США это такі найбольш непримиримый наш партнер быў, ці апанент, які вось увёў санкцыі, і калі еўрапейскі звяз многія санкцыі зняў, Злучаныя Штаты Амерыкі іх захавалі, так? Але ж сёння яны ўжо публічна кажуць, што санкцыі гэтыя да Беларусі яны як бы не прывялі ні да якага добрага выніку. То есть яны пачынаюць разумець, што ўсё-такі лепш з Беларусю размаўляць, лепш супрацоўнічаць і знаходзяць нейкае паразуменне. То есть яны самі зыходзяць з таго, што трэба шукаць паразумення. І візіт Болтона, ён прадэманстраваў гэты падход. А калі так, калі змянілася парадыгма адносін да Беларусі,
ну, гэта дае надзею на тое, што ўсе пытанні будуць вырашацца. І гэта, ну, вельмі добра. Добра, давайте да ўсё ж такі выбарчай тэматыкі і, можа быць, пачнем з самага галоўнага. Вот вы для сябе прынялі рашэнне, пойдзеце, будете балатавацца на гэтых выбарах? Ну, я так сказал бы, что я в раздумьях, так, але бачу, что цікавыя працэсы так цяпер ідуць і ў міжнародным сэнсе. І калі мой досвід і мае веды так прафесійныя патрэбны краіне і парламенту, то трэба, конечно, іх максимально полно употреблять, так, использовать. Ну, а что это означает? Вы чакаете, пакуль, там, я не ведаю, спикер парламента Андрейченко вам даст дозвол? Нет, ни в якім разе, просто я до того, что гэта мяне подвигае до того, что трэба ісці, і, ну, может быть, з вашей легкой руки будем лічыць, что я принял такое рашэнне, что трэба ісці. Таким чынам, под моим тиском Валерий Воронецкий только что заявил, что вот буквально секунду тому принял решение все ж таки ісці и змагаться за депутатский мандат изноку. Можно так сказать? Ну, хай будет так. Спадар Валерий, а все ж таки, вот шмат хто кажа про то, и с давних часов, для вас это не секрет, про то, что депутаты у нас там не народ их выбирая, а ўлада прызначае, і, можа, глядзіш, ужо сёння дзе-то там у адміністрацыі прэзідэнта ляжыць ужо гатовы спіс будучых дэпутатаў парламенту новага склікання. Що ж такі ваше меркаванне? Вот, гледзячы ў гэтыя камеры, у вочы сваім будучым выбаршчыкам, вот так сумленна і сказаць, вот як яно ёсць? Слухайте, ну, як яно ёсць? Ну, справа ў тым, што это для любого грамадства, для любой краіны, это все адбываецца прыблізна аднолькава, так? Ёсць розныя палітычныя партыі, палітычныя рухі, так? Ну і там, дзе ёсць мажарытарная сістэма, там людзі самі вырашаюць для сябе, ісці ці не ісці, так? І, конечно, заўсёды ёсць партыя ўлады в любой краіне. І партыя ўлады зацікаўлена ў тым, каб больш яе кандыдатаў прайшло ў парламент, так? У любой краіне, і любая партыя ўлады, яна за это змагаецца. Вы, дарэчы, прадстаўнік партыі ўлады? Ну, можаце лічыць так, таму што я ўсё жыццё працаваў у дзяржаве, на дзяржаву, так? І калі у вас улада і дзяржава – это синонімы, ну так, яно так і ёсць. І от усё ж таки кажуць, што зараз выбудавана у нас такая сістэма, уся вот выбарчага працэсу, што сумленна перамагчы немагчыма. От магчыма ці не? Ну, слухайце, конечно, магчыма. Просто разумела, калі ты прадстаўляеш нейкія розныя плыні, так, ну ты павінен апірацца на моцную падтрымку. Так? Нехта апіраецца на там, сваю палітычную партыю. Так? Ну вот, напрыклад, я бачу, што мой партнер, як по парламенцкай барацьбе или барацьбе за дэпутацкі мандат на мінулых выбарах Олег Эдукевич сказаў, я іду на выбары, і ён будзе апірацца на сваю партыю. Конечно, у яго шансаў нашмат болей, чым у чалавека, які не апіраецца, так, на нейкую групу, ці партыю, ці арганізацыю, я не ведаю. Я лічу, што ў гэтым праблема, у гэтым сэнс гэтай барацьбы. Ну і разумела, што партыя ўлады, она заўсёды працуе таксама. Ну, а партыя ўлады абапіраецца на адміністрацыйны рэсурс.
Слухайте, ну, что такое административный ресурс? Вот, где б я не працаваў, так, там, у Словакии, в Бельгии, там, у Австрии, Хорватии, но не было ні адных выбораў, каб апозіцыя не крытыкавала, так, партию, якая перамагла ў тым, што яны не опираліся на административный ресурс. Все критикуют, что вот вы перамаглі, тому что вы опираліся на административный ресурс. Ну так ёсць. Ну і ну, ён неяк, конечно, працуе ў тым сэнсе, што калі, напрыклад, выбаршчыкі, так, насельніцтва, народ, так, калі ён давярае ўладзе, то ён будзе падтрымліваць больш прадстаўнікоў партыі ўлады, так? Калі ён не давярае, ну, будзе... У гэтым сэнсе, можа быць, ну, я так лічу. Ну, скажите мне тады, вот все ж таки, як чалавек з вялікім і багатым вопытам працы дыпламатам. Калі ў нас, вот зараз, вы і пабылі, як кажуць, у скуры дэпутата, прайшлі ўсе гэтыя выбарчыя этапы, калі ўсё вот так вот у нас, ну, в прынцыпе, нормально, Не, ну, слухайте... то чаму не прызнаецца на міжнародным узроўні вынікі нашых выбараў? Слухайте, ну, за гэтым, конечно, ёсць і палітычныя прычыны, так? Ну, дарэчы, вот, я могу сказаць, што цяперашняга парламента, так, ну, десяткі ці, можа, сотні візітаў дэлегацый, розных сустрэч, так, і ў тым ліку в парламенце, і на самым высокім узроўні. Апошні вот візіт быў старшыні славацкага парламента, напрыклад, так. Ну, Владимир Павлович Андрейченко ездзіў з візітам там у Швейцарии, так. Признание гэта ці не признание? У маім разуменні признание. Але, ну, справа ў тым, што ёсць нейкія тэхналогіі, так, і ёсць нейкія, з другого боку, стандарты, якія міжнародная супольнасць патрабуе, каб яны ўжываліся. Ну і, напрыклад, там назіранне за падлікам галасоў, так. Ну, вось некая гэта сітуацыя не задавальняе, но на самой справе ёсць моменты, так, калі назіральнікі не задаволены тым, што яны не могуць у поўнай меры там назіраць, так. Ну, это суб'ектыўныя рэчы, так, но яны ёсць, так. Ну і гэта з'яўляецца адным з асноўных такіх тэхнічных моментаў или ці прычын. Вось чаму кажуць, ну, як бы было не ўсё зусім транспарентна ці празрачна, таму мы прызнаць не можам. Але заўсёды трэба разумець, што за гэтым стаяць вельмі часта палітычныя причины. И я, ну, могу сказать, что в Организации по безопасности и супрацоўніцтву в Европе, вот я працаваў у Вене и был представником нашей краины там. Ну, ведаецца, там вельмі моцна крытыкаваліся і другія краіны, у тым ліку і Злучаныя Штаты Амерыкі, за тое, што выбары былі непразрыстыя, так, там ці працэдура падліку галасоў, ці яшчэ што. Ну, гэта абмяркоўваецца, але гэтаму не прыдаецца такое некае вялікае гучанне палітычнае вымярэнне. У нашым прыкладзе, так, ну, гэта заўсёды як бы вызначалася больш шырока. Ну, нам трэба рабіць з гэтага высновы, і нам трэба, конечно, тыя пытанні, якія хвалююць міжнародных назіральнікаў, вырашаць. Я думаю, што гэта будзе абавязкова рабіцца. Мне вот просто цікаво, вот асабіста, вот зараз вы пойдзеце на новыя выбары. Вот вы асабіста хацелі бы, каб была гарантыя, што будуць сумленна падлічваць галасы, каб паказвалі бюлетэні, усе вот так вот кажа, вот это за Варанецка, гэта за Гайдукевіча, вот, і каб можна было бачыць, каб можна было праверыць усё, як там праходзіць это датэрміновае галасаванне, што адбываецца са скрынямі ноччу, калі ніхто за імі не сочыць. Вот, ну, все тыя прэтэнзіі, пра якія кажа там апозіцыя. Слухайте, ну, я вам скажу так, што для любого кандидата ў дэпутаты і для любого депутата, які будзе выбраны, тое, што вы кажаце, это вельмі важна, каб быў давер да вынікаў галасавання выбаршчыкаў.
Это вельмі важно, так? Тому що, коли депутат сам не упевнений, наприклад, як ви кажете, то, ну, это доволі такая річ, яка, ну, впливає, так, на чоловіка. Тому, Да. Я думаю, что вот той же самой Конопадской не вельми приемно чуть за спиной, Конечно. коли кажут, что да тебе дали до мандата, не выиграла ты его. Конечно, это любому депутату. І тому повірте, що депутати хотіли б, щоб так само було, як ви кажете, щоб був довір. Ми в цьому зацікавлені, і я сподіваюся, що так і буде. Тому що, ну, видите, вже технологія там показувати, не показувати, ну, просто треба, щоб назиральники, так, були задоволені тим, як вони назирали і що вони побачили. Ось це головне. Так? І коли ми це забезпечимо, так справа не у назиральниках, а у нас самих. Ми повинні бути впевнені, що у нас з цим все добре. Так? Наш глядач Андрей Башко пытается, піша, па-першае, вось за гэтага кандыдата можна будзе і прагаласаваць, і пытаецца, па якой акрузе вы ідзеце. Слухайте, ну я только вирішив, що я пойду, а по якій окрузі, ну треба ще вирішити. Звісно, ну, логіка підказує, що треба йти по той окрузі, де ти вже йшов, і де тебе вже ведають, і де ти працював, де ти допомагав, і вирішення різних проблем, які были, ну, до речі, не все вирішено, так, тому що, ну, за неких фінансових проблем в бюджеті, району. А може із-за того, що ваші паўнамоцтвы на год скарацілі? Вот, до речі, шмат спрэчак наконт таго, законна ці незаконна вот гэта ўсё адбываецца, скарачэнне паўнамоцтва. Ваше меркаванне? Слухайте, ну, я скажу так, что я не юрист, так, я не уникал в этой речи НАТО. Для меня это не вельми принципиально у яким сенсе. Слушайте, ну громадство наше приняло это. Справа у тым, что коли громадство это прямая, вот мы повинны разуметь все-таки, так повинно быть. Громадство повинно разуметь, что депутаты это все-таки наши представники. И мы доверяем им, как они в парламенте отстаивали наши интересы. И это мы сами, это народ, да, мы народ, ну просто форма, так, парламентаризма. Так ось, коли громадство це приймає, депутату чого вже тоді ніяк ворушитися, о, я хотів би ще год чи два, не треба. І я в цьому сенсі скажу чесно, що я глядів на реакцію громадства. Громадство це спокійно, якби, прийняло, і процес іде далі. Будемо з цього заходити. От коли громадство не буде це приймати, то гэта і адбывацца не будзе. Так беларусы ж давно кажуць, як там у нас а можа так і трэба? Можа так і трэба. Дарэчы, вот мне цікава, як вы лічыце, зараз вот ужо колькі дзён, як гуляе петыцыя за адстаўку старшыні цэнтрвыбаркама Лідзіі Ярмошынай. Як вы лічыце, ці ёсць сэнс у такой петыцыі і ці нешта зменіцца ў выбарчай практыцы, калі Ярмошыну заменяць на іншага? Ну, вы ведаеце, я думаю, хай яны, тыя людзі, якія ініцыятывалі гэта пытанне, хай яны на мяне не крыўдзяцца, так? Ну, это такі піар. Таму што справа ж асоба мае вельмі важную ролю і адыгрывае заўсёды, так? Але справы ўсё ж такі не ў асобах, а ў тым, як организовывается весь процесс. И в этом сенсе, коли Лидия Михайловна в этом году организует его таким образом, так, что не будет пытаний ни у вас, митер, ни у назиральников, ни у кого, так, так все будут аплодировать и сказать, что, ну, дякую, Лидия Михайловна молодец. Так.
Дзякуй вялікі, мы вымушаны перарвацца на яшчэ одну паузу. Спадар Валер, у вас ёсць час на трэцюю частку, ці ўжо ўсё? Ну, ёсць крыху. Мы перарвемся на невялічкую паузу і пасля вернемся на кароткую заключную частку нашай размовы. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, у студыі Светлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Дональд Трамп адмяніў свой візіт у Польшчу, дзе меўся ўзяць удзел у мерапрыемствах, прысвечаных угодкам пачатку Другой сусветнай вайны. Таксама амерыканскі прэзідэнт планаваў сустрэцца ў Варшаве з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зяленскім. Трамп патлумачыў сітуацыю неабходнасці быць у сваёй краіне. На яе паўднёвыя штаты вось-вось мае абрынуцца магутны ўраган. За места прэзідэнта США у Польшчу паляціць віцэ-прэзідэнт Майк Пенс. Затрыманы учора ў Мінску грамадзянін Расійскай Федэрацыі Мікіта Чэрцоў на радзіме праходзіць па 2 крымінальных справах, удзел у масавых беспарадках і гвалт у дачыненні да супрацоўніка паліцыі. Пра гэта паведамляе праваабаронца Наста Лойка. Сёння расіяніна вышлюць у Расійскую Федэрацыю. Праваабаронцы мяркуюць, што шансы на атрыманне ў Беларусі статуса ўцекача у Мікіты Чэрцова вельмі невялікія. Ён браў удзел у акцыю падтрымку незарэгістраваных незалежных кандыдатаў у дэпутаты Маскоўскай гарадской думы 27 ліпеня. Тады, нагадаю, затрымалі больш за 1300 чалавек. 28 жніўня ў Белавежскай пушчы аператыўная егерская група натрапіла на аўтамат-кулямёт, які быў на ўзбраенні нямецкай арміі падчас Другой сусветнай вайны. На месца выязджала следча-аператыўная група, вядзецца праверка. Арына Сабаленка праваліла матч другога круга на US Open. У паядынку з Юліяй Пуцінцавай з Казахстана беларуска дапусціла 52 памылкі і 11 падвойных. Раней з адзіночнага разраду адкрытага чэмпіянату США выбылі іншыя нашыя тэнісісткі Вікторыя Азаранка ды Аляксандра Сасновіч. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарады. Я нагадаю, што ў нас у гасцях дэпутат Палаты прадстаўнікоў Валерый Варанецкі, і мы абмяркоўваем з ім гэтым разам парламенцкую кампанію. Спадар Валер толькі што прыняў рашэнне прама ў прамым эфіры Еўрарады балатавацца на наступных парламенцкіх выбарах. І спадзяецца, што выбары пройдуць празрыста і такім чынам будуць арганізаваныя, што новаабраны парламент будзе прызнаны на міжнародным узроўні легітымным. А навошта нам это трэба? Вот што гэта нам дасць? Слухайте, ну, на самой справе важно для нас самих не тое, што там на міжнароднай арене ён прызнаны легітымны, так? Важно, каб мы з вами усе разумелі, што это наш парламент, наши дэпутаты, прадстаўнікі наших поглядаў, патрабаванняў нейкіх, так, у дзяржаве. Вось гэта самае важнае. І важна, каб людзі, грамадзяне, выбаршчыкі давяралі сваім дэпутатам, ці тым людзям, якіх яны выбіраюць. Вось гэта важна. Таму, калі мы с вами казалі, я не говорю про міжнародную легітымнасць, в тым сэнсе, што гэта вельмі важна з пункту гледжання іміджа краіны, так, і з пункту гледжання магчымасцей для развіцця міжнародных стасункаў, так. Таму што, ну, трэба разумець, што імідж краіны – это вялікі капітал, і яго трэба паляпшаць, над ім трэба работаць, яго трэба умацоўваць, так. Таму што, от глядзіце, у нашым жыцці, калі мы вырашаем, так, вот мы будем з гэтым чалавекам камунікаваць і сябраваць, мы глядзім, каб, ну, гэта быў дастойны чалавек, так. Мы хочам мець справу з людзьмі добразычлівымі, там, разумнымі, добрымі і так далей. І
таксама атрымліваецца на міжнароднай арене. Так? Міжнародныя партнёры хочуць мець справу з тымі, у каго добры імідж, і каб это мела добрыя вынікі і для партнёраў. У гэтым сэнсе для нашай краіны, яшчэ паўтаруся, вельмі важна, каб прызнаваўся парламент, каб прызнаваліся другія інстытуты ўлады. Для нас вельмі важна, каб у нас умацоўваўся імідж. Так? І мы все павінны на это працаваць. І, дарэчы, вось тое, што тут праходзіць, вот были зусім недавно еўрапейскія гульні, так? Другие, зараз будзе крупная міжнародная канферэнцыя по антытэрору, так? Там далей будзе ў кастрычніку крупная канферэнцыя, матч паміж легкаатлетамі США, Беларусь. Это все вельмі важно ў міжнародным кантэксце. Это умацоўвае наш імідж, і ён капіталізіруецца ў развіццё эканамічнага супрацоўніцтва, у інвестыцыі, в будучыню нашай краіны, нашае грамадства, нашых дзяцей. Таму мы ўсе ў гэтым павінны быць зацікаўлены. Усе. Але для нас саміх тут, канкрэтна ў Беларусі, вельмі важна, каб вы самі адзін да аднаго адносіліся з даверам, каб мы паважалі погляды адзін аднаго, думкі, пазіцыі адзін аднаго, прыслухоўваліся, разважалі, дыскутавалі, каб мы не выстрайвалі адзін з аднаго нейкага там непрыяцеля ці недобразычліўца. Ну, а ўрэшце рэшт, гэта наша краіна, так? Это наша земля. Тут жыве адзін народ, тут жылі нашы продкі. Мы адна сям'я. І ў сям'і заўсёды ёсць гаспадар, так, ёсць гаспадыня. І добрая сям'я, у добрай сям'і заўсёды жыве любоў, так, жывуць, добра, дзе ёсць взаимапавага, так. Вось нам надо у сваёй краіне, у сваім доме, у якім мы з вами ж міцер жывём, выбудоўваць менавіта такія адносіны. Вось я, як, напрыклад, кандыдат у дэпутаты, буду гэту лінію праводзіць. Так? Я буду рабіць усё для таго, каб все ж таки давер у нашым доме, взаимапавага і уважлівае стаўленне адзін да аднаго, ну, каб гэта все умацоўвалася. Вот вы сказали про тое, что важно любому кандыдату ў дэпутаты, хай то ад апозіцыі, хай то ад партыі ўлады, каб сапраўды выбары прайшлі празрыста, сумленна, бо гэта кожнаму будучаму дэпутату дае упэўненасць у сваёй легітымнасці і дае упэўненасць працаваць больш самааддана. Для гэтага, да прыкладу, каб вот так яно і было, я ведаю, што тая ж самая Ганна Канапацкая ўжо падрыхтавала і падала законапраект аб зменах там у выбарчае заканадаўства. Як вы лічыце, ўсё ж такі часу засталося вам працаваць, на жаль, не шмат, скарацілі амаль на год вашыя паўнамоцтвы. Гэты законапраект, ён паспее быць разгледжаны, мае ён шансы быць прыняты, мае шансы вот тое, што заканадаўства будзе змененае так, каб была большая празрыстасць на выбарах? Ну, я лічу, што перспектыву мае і шансы мае. Ну, але справа в тым, што ёсць працэдуры, так, это все прописано законам, патрабаванні да прохождения, так, любого закона. І таму, ну, мне цяжка сказаць, я не ведаю, в якім стане гэты закон знаходзіцца, так, ну, просто таму, што гэта не ў рамках маёй кампетэнцыі, але, ну, я лічу, што слушна тое і добра тое, што, ну, для дэпутатаў, так, дэпутаты неабыякавы да гэта, так, і для нас это вельмі важна самой справе. Я лічу, што калі гэты состав не паспее, то ўжо будучы состав абавязкова павінен прыняць тыя папраўкі, якія, ну, ўжо усіх самых уже таких моцных крытыкаў знімуць гэта, ну, як бы незадавальненне, так, тымі працэдурамі, якія ёсць. Да, але гэтыя выбары пройдуць па по той же схеме, як і папярэднія. І я да таго кажу, што вот яны праходзяць так, як яны праходзяць у нас зараз. Вы, ну,
я вельмі хочу, каб так не здарылася, але вы проиграли. Вы будете мець маральную упэўненасць там у тым, каб падысці да свайго апанента, канкурэнта, які выйграў выбары, і сказаць: я віншую цябе, ты сумленна мяне перамог, ці з-за таго, як у нас это ўсё адбываецца, вы дзесьці падумаеце, а можа дзесьці вот сфальсіфікавалі на яго карысць. Слухайте, я уже сказал, давайте заходить с того, что я упевнений, что в рамках маючого законодавства можна улічити усі ті заваги, які є, так? Справа на самой справі у тим, каб усе проходило в відповідності з законом, так? І каб максимально зменшити некие подозренности, у кого бы то ни было дотычно выников голосования. Так? И давайте будем заходить с того, что так и будет, так и отбудется. Ну и я хочу сказать, что у любым выпадку я повіншую свайго там соперника, калі ён пераможа, потому что, ну, хай будзе так. Самое галоўнае, каб... Сапраўдны беларус. Хай будзе так, а можа так і трэба. Можа так і трэба. Галоўнае, каб людзі, якія будуць выбіраць, былі ўпэўнены в гэтым выніку. Так, каб яны верылі, што так яно і ёсць. Так, это задача для самой улады. Влада у этом. І яшчэ трэба разумець, што парламент – это вельмі моцны стабілізуючы інстытут. Так? На самой справе парламент заўсёды, і это ён як такі кандэнсатар, ён як бы розныя погляды, плыні, там, нейкія незадаволенасці і так далее. Калі там будзе дыскусія і будуць рэальныя прадстаўнікі, то сам парламент будзе іграць вельмі выключна важную ролю для стабілізацыі і для стварэння імпульсаў для дынамічнага развіцця краіны. Я думаю, што ў гэтым все павінны быць зацікаўлены ў моцным парламенце. Ну, слухайце, так трэба, каб так было. Гэта нічога не замінае. І ўсё залежыць ад кожнага з нас і ад кожнага депутата. Ну, давайте будем спадзявацца все-таки на лепшее. Мне бы хотелось, потому что, мы с вами, я упэўнены, и я, и вы, и ваши коллеги, мы все зацікаўлены у моцнай, квітнеючай Беларусі, аўтарытэтнай, каб мы ганарыліся тым, што мы с вами, беларусы, ці жыхары этой краіны. Бо нехта можа лічыць сябе літвінам, ці рускім, ці яўрэем, ці яшчэ татарінам. Хай усе, хто тут жывуць, ганарацца тым, што яны жывуць у Беларусі. Вось вам яшчэ одну, фактычна, можна сказаць, нацыянальную ідэю гаспадар Варанецкі нам зараз сфармуляваў за квітнеючую Беларусь. Ну і як прыгадаў, дарэчы, вот Олег Трусаў у нашым апошнім выпуску «Ідэя Х», слова, як ён сказаў, прарока беларускага Янкі Купала. Нацыдею, адным словам, жыве Беларусь, ну вот хай яна жыве, моцная і... Я об этом казаў вам некалі. Жыве моцная квітнеючая Беларусь. З празрыстымі і сумленнымі выбарамі. Давайте так. Дзякуй вялікі. Гэта была сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі для вас працаваў Зміцер Лукашук. У нас у гасцях быў дэпутат Палаты прадстаўнікоў і будучы кандыдат у дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Валерый Варанецкі. Дзякуй, слухайце і глядзіце нас.